У Беларусі ўжо пачалася чарговая бітва за ўраджай. Сеяць трэба дзень і ноч, заявіў дыктатар, а механізатараў трэба дзесьці папрасіць, а дзесьці выкарыстаць уладу такую, цытата, якой Сталін у гады вайны не меў, кажа Лукашэнка. Падчас наведвання Касцюковіцкага раёну, што на Магілёўшчыне, Лукашэнка актыўна выкарыстоўваў ваенную рыторыку. Дыктатар загадаў сеяць па-ваеннаму і скончыць пасяўную да 9 траўня. Яшчэ месяц таму гэты тэрмін паставіла міністэрства сельскай гаспадаркі, бо праз цёплае надвор'е палявыя працы пачаліся на 2 тыдні раней, чым звычайна. Другі раз Лукашэнка ўзгадаў вайскоўцаў, разважаючы пра меліярацыю і, цытата, культуртэхніку. Ён звярнуў увагу на старыя сельскагаспадарчыя пабудовы і закінутыя фермы. Все это надо убрать. И это, я думаю, надо посмотреть, чтобы подключились Министерство по чрезвычайным ситуациям и военные. Без них мы эту работу быстро не проведем. Все надо убрать на глубину хотя бы полметра. Для чего? Для того, чтобы плуг потом пошел. Распахали, обработали вот так и увели все в оборот. Падчас агляду тэхнікі для збору камянёў з палёў Лукашэнка згадаў, цытата, беглых мярзотнікаў. Маўляў, яны абураліся, што да гэтых працаў прыцягваюць дзяцей, студэнтаў, вайскоўцаў і зняволеных. Але тэхніку, на думку Лукашэнкі, мэтазгодна выкарыстоўваць толькі там, дзе камянёў шмат, а там, дзе іх менш, лепш ужываць ручную працу. А ўжо цяпер на відэасувязі, прабачце, эксперт у пытаннях сельскай гаспадаркі Мікалай Лысянкоў, вітаю. Добрый вечер. Спадару Мікалай, Аляксандр Лукашэнка ходзіць перад хлебаробамі, хваліцца тэхнікай, гаворыць, якая Беларусь наперадзе ўсіх, нават заходніх краінаў. Пры гэтым, ну, мы памятаем, як пару тыдняў таму ён, прабачце, распякаў чыноўнікаў і гаварыў, што ўсё правалена ў сельскай гаспадарцы. Дык правалена ці ўсё ж такі мы наперадзе ўсёй планеты? Ну, действительно, у нас сегодня не только сельское хозяйство, но и в целом страна беднейшая в регионе. Сегодня Лукашенко тоже подчеркнул, что у нас бесхозяйственность, очень много бесхозяйственности в сельском хозяйстве. Это и моя оценка этой ситуации, и Лукашенко тоже с этим соглашается, что у нас бесхозяйственность, нет хозяина. Есть управляющие временные чиновники. К сожалению, да, техника у нас вырабатывается, мы топчемся на месте, вроде бы какой-то прогресс есть, но он настолько незначительный по сравнению с прогрессом наших соседей, что мы сегодня, еще раз подчеркну, беднейшая страна в регионе. И камни, ну да, надо будет собирать. Надо собирать камни с полей вручную, потому что мы не можем себе позволить технику. Даже после смены власти, я думаю, еще несколько лет мы будем вручную камни эти собирать, потому что мы уже далеко отстали от наших соседей. Вот даже посмотреть на ту же Польшу, которая там пол Европы кормит, или Литва, наша соседка, вот просто по кругу пройтись по соседям. В Литве в три раза меньше земли, и пахотной, и вообще земли. Людей в три раза меньше, а зерна убирают столько же. Или наша соседка другая, Украина, у которой там четверть страны оккупирована, они находятся в состоянии войны, и в то же время себя кормят и условных там пол Африки могут прокормить. В Беларуси, ну вот говорят про военное положение, да, действительно, у нас идет война, война власти с народом, и надо работу так сказать, на рельсы военного времени экономику ставить, потому что кадров нету, всех, кто даже является хорошим специалистом, но не поддерживает действующую власть политически, ну, им нету места в экономике нашей страны. Ну и, соответственно, и работают у нас чиновники, которые просто выслуживаются, думают, как себе очередную должность заработать. Вот посмотрите вот на эти вот лица, вот, которые стоят, ну, вокруг Лукашенко. Вось уласна пра гэтых асобаў, вось таксама гэтая карцінка: рабочы, які стаіць у чыстым, першы раз апранутым касцюме адмыслова для Лукашэнкі. Мы ўсе ведаем, як механізатары выглядаюць у пылу, у якіх умовах яны працуюць. І таксама я асабіста ездзіў, займаўся тэмай аўталавак на Магілёўшчыне, зрэшты, дзе жыхары вёсак казалі, што ў вёскі прывозяць пратэрмінаваныя прадукты і гэтак далей. А тут Аляксандр Лукашэнка стаіць перад тэлекамерамі, перад поўнай, забітай таварамі аўталаўкай, якіх не ведаюць, ці існуюць яны ўвогуле ў прыродзе. Дзеля каго гэтая карцінка? Каго ён хоча падмануць? Для его же самого. Показать, что вот не все так плохо для сторонников, тех немногочисленных чиновников, которые за ним стоят. Ну, на самом деле, если разобраться, то ничего плохого нету, если вот одел чистую рубашку, если приезжает там какое-то начальство твое, да, чистый костюм, чистую робу тоже одел. А другое дело, что мы не признаем, что у нас бардак, бардак везде, и вот у нас показывали, хвалимся тем, что у нас якобы все хорошо, на самом деле очень много проблем, и которые еще мы будем решать даже после смены власти, там, не знаю, вот десятилетия. Пры гэтым Аляксандр Лукашэнка гаворыць пра тое, што будзе будаваць другую АЭС, прынамсі плануе, адна ёсць на захадзе, цяпер давайте будзем будаваць на ўсходзе, на Магілёўшчыне, і гаворыць ён гэта на тэрыторыях, забруджаных пасля чарнобыльскай трагедыі. Вось гэты момант, як выглядае ў сельскай гаспадарцы, бо атрымліваецца, што Лукашэнка сказаў, падпісаў, што ў нас усё ачысцілася, ці ёсць рэальны стан рэчаў у гэтых тэрыторыях, якія былі забруджаныя, ці мы ведаем, наколькі бяспечныя гэтыя прадукты? Действительно, загрязнение, радиационное загрязнение, оно десятилетиями не выходит, десятилетиями должно выходить, то есть сотни лет, и загрязненные территории у нас есть, и еще долгие-долгие годы будут, на которых нельзя возделывать ни продукты растениеводства, ни животноводства, выпасать скот те же. Что касается второй атомной станции, я считаю, что Беларуси нужна какая-то своя энергетика, раз у нас нет своего газа, нету чего-то другого, но в то же время нельзя строить так, как вот мы строили эту Островецкую станцию. И второй же такой построить, я думаю, это, ну, дай бог, чтобы это не было там вторым и третьим Чернобылем. Пры гэтым варта было б задумацца над тым, чаму першая астравецкая АЭС усцяж не працуе належным чынам. Гэта вельмі істотнае пытанне. Дзякуй за гэты каментар. Мікалай Лысянко, эксперт у пытаннях сельскай гаспадаркі, на відэасувязі.